Усім прывітанне яшчэ раз, з вами па-ранейшаму Зміцер Лукашук, і мы працягваем абмяркоўваць падзею Беларусі і за яе межамі. Ну і цяпер нарэшце да сапраўды важных навінаў. Віталій Рыжкоў, паэт, рэпер у адной асобе, перакладчык, яшчэ можна працягваць гэты спіс, выпраўляецца у такі грунтоўны глобальны еўрапейскі тур, про які мы зараз і паговорым самім Віталём. Калі ласка, паэт, перакладчык, хіп-хоп творца Віталій Рыжкоў у нас у студыі. Всім прывітання. І на сувязі па зуме арт-продюсер, блогер, імпрэсарыё Алесь Чахоўскі. Прывітанне, Алесь. Прывітанне. Слухайте, ну вот я уже тут трошку выдаў такое інсайт про тое, про што мы будем гаварыць найперш про тур Віталя, і тут у нас прысутнічае імпрэсарыё Алесь Чахоўскі. Вот он сам настаяў, каб вот это слово, такое яго опісанне яго дзейнасці я ужыў у сваім анонсе. Алесь, калі я чую гэтае слово, у мяне одна асацыяцыя: альбо опера, альбо кардебалет. Але патлумачнікай ласка, Віталій Рыжкоў тут якім бокам? Да імпрэсарыё. Чаму менавіта кардебалет? Ну не ведаю, но вот такія у мяне асацыяцыі, ну прабач. Ну окей. Просто на всялякі выпадак, патлумачу, што кардебалет гэта масоўка артыстаў балета. То есть, просто так называется частка артыстаў у балете. А мне адразу працэс, вот когда там ноги так вот узлетаюць прыгожа. Окей. Ну, слухай, для гэтых вот вашага фетіжа трэба асобны эфір неяк, можа, калі-небудзь зладзіць. Але, ну так, глядзіце, гэта такой вельмі old-fashioned тэрмін, які мне падабаецца калісьці, калі я думаў, як ёмка мяне можна назваць, спалучыць усё тое, што я раблю ў сэнсе розных культурніцкіх і арт-праектаў і івентаў. І я подумаў, ёлкі-палкі, ну ёсць же слово імпрэсарыё. Так, сапраўды, вельмі часта яно раней выкарыстоўвалася ў дачыненні да нейкіх оперных пастановак, да таго, што гэта мог быць чалавек, які з'яўляўся агентам, ці то каких-то класічных музычных выканаўцаў, оперных спевакоў і так далей, але абсалютна не. Імпрэсарыё гэта другое слово, гэта энтерпренёр, не ў сэнсе бізнеса, там, стартапов и так далее, а энтерпренер – человек, які стварае такой арт-інноватор у чымсьці. То есть, з аднаго боку, ён стварае нейкі арт-культурніцкі прадукт, а з другога боку, ён яго і менеджеріць, как бы адмініструе. Таму тут прадусер, менеджер, адміністратор, можна розныя словы падбіраць, але яны больш такія вузкія, скажем, да, вузкага скіравання, а імпрэсарыё такое ёмкае і прыгожае. І калі я быў у 2018 годзе ў Італіі і знаёміўся з людзьмі на розных оперных фэстах і даваў сваю візітоўку, на той час у мяне яшчэ былі візітоўкі, цяпер я ўжо давно ад іх адмовіўся. Я давал, там было написано імпрэсарыё, італьянскі, што это італьянскі тэрмін, по великому рахунку мае італьянскія карані, і людзі такія: о, імпрэсарыё, so old fashion, so fancy, там, ну, то есть, таму мне падабаецца гэты тэрмін. Гэта, ведаеце, как, напрыклад, зараз Generation Z, зумеры, яны там штосьці з 90-х, моды 90-х цягнуць у наше жыццё, там меховые шапки, там какие-то вот эти вот аналоговые какие-то штучки, которые молодь зараз любіць. А так и я, только я глубее яшчэ копнул, так год 150 назад, так хоп, о, я буду імпрэсарыё. Таму імпрэсарыё гэта не толькі музыка, гэта просто любые падзеі, фэсты, канцэрты, спектаклі, і вот целая такая структурная сістэмная праца ў дачыненні да гэтых чыннікаў, скажем так. То есть людзі, месцы, падзеі і спалучэнне ўсяго гэтага, і калі ты как бы разумееш, што ты дзесьці на чале з гэтым, то ты можаш называцца імпрэсарыё. Чорт побери, Віталь, я хацеў пажартаваць,
А гэты вот душніла, ну як пачаў это самае вот разыходзіцца, як вы з ім працуеце? Открываем форткі і працуем, все нормально. Цікава, што Алесь так і не дабраўся до слова імпрэза, ён імпрэзарыо. Ну, гэта вот уже ваши каламбурчики, это вот уже тоже... Это однокоренное слово, а не каламбур. Давайте мы перейдем до асноўнай тэмы. Гэта тур, у які вы ўжо выправіліся, ўжо шэраг сустрэчаў праведзены быў, але ад самага пачатку ідэя самого гэтага тура каму належала? Вам ці вось імпрэсарыо? Я бы сказаў шчыра, што гэта ініцыятыва і ідэя імпрэсарыо Алеся Чахоўскага, таму што я, як і ўсе нашы беларускія пісьменнікі, магу напісаць, магу аднесці напісанае ў шуфляду альбо заархіраваць на кампе і чакаць ля мора пагоды. І, ну, паколькі пісьменнікі не з'яўляюцца арганізатарамі, не ўмеюць ва ўсю гэтую складаную дыпламатыю, то ідэя належыць канкрэтна арганізатарам. Вось гэта вялікая турне, гэта дзякуючы Алесю Чахоўскаму, а вось імпрэза, якая стартавала, была дэма-версія гэтага тура ўвесну. Гэта ідэя Насты Доль. Тут у Варшаве. Тут у Варшаве, калі было ў кінотэатры Атлантык, гэта прайшло досыць паспяхова, атрымалася сабраць кінотэатр, залю цэлую, і вырашылі гэта аплікаваць на іншыя гарады, паказацца, перапазнаёміцца, і дзякуй за гэта і Настасі, і Алесю. Алесю вось за гэты канкрэтны тур, які ўжо пачаўся і прайшоў ужо па Літве. Я чаму задаў гэтае пытанне, таму што з аднаго боку я безумоўна ведаў пра гэты суперпаспяховы канцэрт, ці як правильно сказаць, у Варшаве. З другога боку я ведаю, што вы ўжо да гэтага вот варшаўскага выступу 10 гадоў як увогуле нідзе не бралі ніякіх такіх вось удзелу ў такіх мерапрыемствах, паездах, прэзентацыях і гэтак далей. І думаю, сам все ж таки вот так вот сорвала его, вот этот стоп-кран варшаўскай імпрэзай сорвала, ці ўсё ж таки яго прымусілі вот так вот узялі і сілком так, бачым, что нормально на табе, ну як сапраўдны імпрэсарыо говорит, на табе можна зарабіць грошай, давай-ка зладзім такі тур. Справа ў тым, што ў мяне у весну была круглая дата. 20 гадоў, як я першы раз выйшаў на сцэну, сольна з вершамі. І мне захацелася неяк сімвалічна адзначыць гэтую дату. Ведаеце, Маяковскі перад смерцю ладзіў выставу 20 гадоў творчай дзейнасці, творчай работы. Яна ў яго не пайшла, і потым і не заладзілася і ў жыцці з жыццём у Маяковскага. Мне падумалася, што выставу уладзіць гэта надта пафасна, а неяк распавесці пра свой шлях, неяк перапазнаёміцца, зноў жа аўдыторыя моя, напэўна, ўжо там пасталела, часткова змянілася, і трэба паспрабаваць, як бы так сказаць, рэпрэзентацыю зладзіць такога адначасова і падсумавання чагосьці, і рэпрэзентацыя. Гэта была такая вось правильно, напэўна, вы, Зміцер, падбіралі слова, канцэрт, не канцэрт. Не, гэта быў не канцэрт, гэта сюжэтная гісторыя, гэта такі аўтабіяграфічны ў чымсьці монаспектакль, штосьці я адыгрываю, ну, які я актор, такі монаспектакль. Вось, штосьці паказваю, і гэта сюжэтная гісторыя, якая ідзе ад кропкі А да кропкі Б з пэўным сюжэтам. І украпленнямі нейкіх прыкладаў з творчасці, што я там панапісваў за 20 гадоў. Мы вось пра гэта больш падрабязна трошку пазней. Алесь, скажыце, калі ласка, ці не баяліся вы, ці не бачылі перад сабой рызыкі, калі вось менавіта да Віталя звярталіся з ідэяй арганізаваць яму такі вось тур, усё ж такі пэўныя рызыкі ёсць? І магчыма нават фінансавыя рызыкі там ці яшчэ гэтак далей. Ну, як складаўся маршрут, як увогуле вы ўвогуле дайшлі до такого жыцця? Зміцер, дзякую вялікі за пытанне. Я вот зараз спрабую спыніць свайго ўнутранага душнілу, таму што ў гэтым пытанні я пачуў прынамсі там 5 розных пытанняў, на якія я магу там прыблізна паўгадзіны расказваць. Карацей, буду намагацца зрабіць гэта хутка. Першае, у мяне ёсць такой прынцып, калісьці я прачытаў у адной разумнай кніжцы, і мне вельмі адгукнулася
і пасля гэтага я стаў працаваць такім чынам, што спачатку хто, а потым што, таму што я ўвогуле раней по вялікаму рахунку займаўся толькі выключна класічнай музыкай, у тым ліку беларускай, конечно, перадусім беларускай, з беларускімі музыкантамі, але акадэмічная музыка. Вось, і для мяне там, ну, літаратура, гэта літаратурныя імпрэзы, гэта было что-то такое, на што я нават, ну, ніколі не хадзіў у Беларусь, ну, шчыра кажу. Ось. Але потым так адбылося, што я пазнаёміўся з гэтым сімпатычным маладым чалавекам, які ўжо лічыць сябе не вельмі маладым, но гэта ён нікому хутка 40. Да. Вось. І тут, ну, как бы, что-то такое, бумс, ну, типу, промільгнуло. То есть і па-чалавечы, перадусім, гэта таксама вельмі важна. І, ну, творчы. То бок я паглядзеў на то, што, ёлкі-палкі, ну, менавіта я ўдзячны Віталю за тое, што увогуле так адбылося, што мы больш блізка как-то пазнаёміліся там пры пэўных абставінах, і я пазнаёмся у тым ліку, што зразумеў, што такое сучасная беларуская паэзія, дзякуючы Віталю Рыжкову і Уладзю Лянкевічу. Там была такая у нас пэўная тусовка, і пасля гэтага я такой, ёлкі-палкі, так гэта же класна. Гэта трэба, ну, распаўсюджваць, гэта трэба знаёміць з гэтым людзей. Бо, ну, я заўжды любіў вельмі разбураць стэрэатыпы вакол акадэмічнай музыкі, таму што там ёсць шмат стэрэатыпаў наконт таго, што гэта што-то альбо занадта сур'ёзна, альбо нейкі какой-то нафталін сумны, там, ну і гэтак далей. І тут я такой, так, попробуем зрабіць гэта. І вот уже на частку пытання адказаў, пераходзім да Віталя. То есть вот з'явілася какое-то гэта супадзенне каких-то энергій, інтэлектаў там і нейкага імпэта такога творчага. Але насамрэч, ну, можа, раней гэта зрабілі. Просто я как бы так Віталю намекаў, а он, ну, был не ў гуморы, скажем так. А вось пасля таго, як ён злазіў гэтую прэзентацыю вот у Варшаве, гэта была прэм'ера, вось, і прайшоў нейкі час, і я яму потом патэлефанаваў такой, ну так што, ты как, саспеў? І быццам бы саспеў уже, дядька, да? Спелы ўжо, зрывай мяне. Да, такой уже, да. І кажучы, там вот, мы казаў пра грошы і там пра гэта ўсё, гэта супер непросто, потому что, па-першае, у людзей шмат стэрэатыпаў вакол в прынцыпе літаратурных, то есть шмат стэрэатыпаў вакол першае літаратурных імпрэзаў. Что такое літаратурная імпрэза, пра што там, как там. Поэтому мы, напрыклад, в сваёй прамоцыі вырашылі назваць гэта паэтычны стендап, АК моноспектакль аўтабіяграфічны. То бок там ёсць какая-то драматургічная лінія, там ёсць какой-то сюжет, і Віталь, ну, распавядае, это сторителлинг, там какие-то веселые есть моменты, але есть и невеселые, там у адрознення. Так, все, давай вот гэта Віталь раскажа, а то ты уже пачинаешь раскрывать. Добра, карацей, я просто скажу про грошы, что гэта дуже складана. То бок, и тут я не хочу ни в якім разе активировать наш любимый беларускі режим ахвяры, вось, казаць про то, что, о господи, гэта так, ну, ведаеце, гэта дуже складана, але меня гэта заводит. Збачэнец нейкі. Типа, challenge accepted, да, то есть выклік прынят. То бок, я просто упэўнены у сябе, я упэўнены у Віталю, і я упэўнены у класных беларусах і беларусках, якія зараз раскіданы па свеце. І вот такой цікавы поінт, што, ну, я сумую, дуже сумую па радзіме, вядома, але, ведаеце, за гэтыя 5 гадоў майго жыцця ў эміграцыі я напаткаў такую неверагодную колькасць класных людзей. Вот. І у мяне ёсць такое просто жаданне іх аб'ядноўваць вакол нечага, ну, нейкіх класных падзеяў, да? Вот Зміцер Лукашук паехаў там з нацыянальнай ідэі, там Лявон Вольскі паехаў в тур там па штатах, класна. Вот Віталь Рыжкоў паехаў, і гэта складана, часта гэта можа быць нават у мінус, вось, але дзякуючы таму, што ў нас ёсць нейкія нашы знаёмыя, і хтосьці просто час ад часу просто падтрымлівае, можа падтрымаць гэта на какие-то там
Напрыклад, там один добрый человек просто нас падтрымаў, набыўшы нам квитки там на Кипр, вот мы там поедем, потому что калі мы сами набывали и там все гэтыя выдатки, то хутчэй бы там был бы минус, да? А вот как бы мецэнат как бы зрабіў добрую справу, дзякуй. Яшчэ один наш агульны насамрэч сябар просто сказал: ребята, я хочу подтрымать проект, я вам там дам копеечину на там промоушен, да? То бок там какой-то таргет, какой-то продакшн, который мы робім, на гэта ёсць нейкія там умоўна сродкі. Вось, і гэта складана. Але магчыма. Дзякуй, Алесь, дай же з Віталём пагаварыць. Я заткнул. Все, больше яго не пытаемся, а то не хопіць часу паговорыць з галоўным героем нашай размовы. Хотя, Алесь, ты таксама галоўны. Твоя прычоска братоў Гэлахер ввогуле шик. Дарэчы, писали, я так разумею, что да цябе писали: ты паглядзі, які хуткі, толькі што бульбу чысціў, а ўжо з экрана вяшчае. Я думаю, гэта да мяне. Это да цябе ўсё ж. Ну да, дзе ж там з прычоскай брата Гэлахера будуць бульбу чысціць. Ну, ясная справа. Максим пытается, хто пісаў сцэнар выступа? Ну, маецца на ўвазе, я так разумею, варшаўскі, але ён дзесьці пераходзіць і зараз на гэты тур. Натуральна, што пісаў я. На гэтым, напэўна, можна было паставіць кропку. Адзінае такое подраскрыю, што ў мяне былі чыткі. Я пераказваў гэты сцэнар, там, моўна кажучы, без вершаў і арганізатарам, і прыцягвалі мы Паўла Гарадніцкага як дасведчанага чалавека ў гэтым усім, і атрымліваў нейкія, і урэшце там у Літве гэта працягнулася, вось што і Алесь нават нейкія парады дае, гледзячы на тое, як гэта адбываецца звонку. То бок аснова сцэнара напісаная мной, гісторыя, кампазіцыя, кампаноўка. А потым, дарэчы, спачатку гэта быў невялічкі, караценькі 4-гадзінны спектакль прыблізна. Ну, у Варшаве ён ператварыўся ў 2,5-гадзінны. Вось ён так зараз паміж 1,5 і 2 гадзінамі дзесьці ён так вібруе. Але гэта спектакль з чыткамі, хацеў сказаць рэпетыцыямі, але ж не. Вось, сцэнар пісаў я. Максим піша, працягвае: я быў на творчай вечарыны Віталя летась у Варшаве, і гэта было вельмі круто. Хто не пойдзе цяпер на сустрэчы, той, я не буду чытаць гэтае слово, той, карацей кажучы, скажем, что будь як Максим, не пропускай сустрэчы с Віталём. Каліла, что? Что-то там такое. Ясно. Добра. Віталь, слухай, мне вот просто цікава, узгадаў Алесе паездкі там і мае, і Лявона, але мае Лявона гэта іншая справа. Ўсё ж таки давай да літаратараў звернемся. Вот ты, які 10 гадоў нікуды не ездзіў там і вырашыў, што гэта не маё, это мне не цікава, я тут вот у сваім там вот шуфлядачка, там вот нешта надрукую, займаюся сваімі справамі ціхонька, а ў гэты час не вылазіць з паездак Альгерд Бахарэвіч, такое адчуванне, што жыве ў цягніках у самалётах. У гэты час пастаянна ў раз'ездах Саша Філіпенка. Так. Зараз вось у паездках апошнім часам таксама падсеў на гэта Чарнуха. Там іншыя, і там не было такой зайздрасці. А чым я горш? А чаму я не магу паехаць? Не было зайздрасці, было ўражанне, што вось толькі такая малая колькасць пісьменнікаў, літаратараў займаюцца гэтым працэсам. Бо літаратурны працэс не адбываецца ў тваёй шуфлядзе. Літаратурны працэс пры ўсёй павазе і з удзячнасцю да арганізатараў фестываляў, допустим, прадмова, цудоўна, што ён існуе, але гэтага мала. І у нас крышачку такая перакручаная сітуацыя, што беларускія пісьменнікі, ведаеце, у 20 гадоў ты ўжо напісаў кніжку, гатовы яе выдаць, несеш яе раней, там, гадоў 30 таму у выдавецтва, і прыблізна 30-гадовым атрымліваеш гэтую сваю дэбютную кніжку ўжо не такім маладым літаратарам. Альбо чакаеш прапановы ад незалежных выдаўцоў, чакаеш запрашэнне выступіць на фестывалі, чакаеш ля мора пагоды, проста як... І такая перакручаная сітуацыя, ведаеце, атрымалася, як
як быццам бы на мой суб'ектыўны погляд, што толькі фестывалі і ёсць магчымасцю адзінай выступіць у пісьменнікаў і адзінай магчымасцю ці кніжны кірмаш папрадаваць кніжкі ці аднесці іх у акадэм-кнігу ці кудысьці яшчэ на рэалізацыю, букіністыка там нейкая. І гэта не зусім правільна. Літаратурны адбыўся такі перакос, што мы чакаем запрашэння на фестываль. І гэты фестываль адбываецца раз на год, а ўвесь гэты год пісьменнік штосьці піша і чакае магчымасці выступіць. Добра, калі не 10 хвілін, добра, калі гадзінку даюць, там, калі ў цябе прэм'ера, прэзентацыя кнігі. А трэба уступаць у нейкую калабарацыю. Добра, пісьменнікі не арганізатары, але трэба шукаць арганізатараў, імпрэсарыяў, каб яны бралі на сябе вось нейкія такія функцыі, дамаўляліся з інстытуцыямі, суполкамі, шукалі фінансаванне, шукалі мецэнатаў, каб мецэнаты знаходзіліся пажадана, але каб рызыкавалі, магчыма, прадавалі гэтыя квіткі, магчыма, ў мінус, але арганізоўвалі гэты працэс самастойна. І гэта велізарная праблема. Вось, ведаеце, нам напісаў поўны збор твораў на ўсю паліцу і чакаеш, што табе дачу на Лысай гары выдадуць. І гэта вось такое савецкае, такое мінулае, што ты як бы не вельмі суб'ектны. Беларуская літаратура і так, ведаеце, досыць такое агрэсіўнае асяроддзе, пачытайце каментары там пад любымі інтэрв'ю. Беларуская літаратура гэта такое асяроддзе, дзе цябе апрыёры ніхто не чакае, калі ты малады. І ты там не патрэбны. Там і так усім мала ўсяго. І ганарараў, і ўвагі, і гледачоў, і слухачоў, і чытачоў. А тут ты прыходзіш і просто чакаеш, пакуль, ну, я не ведаю, калі хтосьці не памрэ, то стоміцца, каб заняць, напэўна, яго месца, дзесьці там збоку 5 хвілін штосьці пачытаць. І вось Альгерд Бахарэвіч, Юлія Тимофеева, якія вось ездзяць, таксама прадаюць квіткі на свае сустрэчы, калі я не памыляюся. Вельмі актыўны, вось Александр Чарнуха, недавно з ім пабачыліся, там у аўтобусе разам ехалі, размаўлялі пра ўвесь гэты працэс таксама. Іншае, але гэтага вельмі мала. Я хацеў бы, каб хто мае здароўе, хто мае імпэт, хто мае што паказаць, неважна, старое, новае, ішлі на гэта, арганізоўваліся, спрабавалі арганізаваць самі. Раптам у іх, ну, такі талант, вось я як і паэт і рэпер, раптам у іх таксама здвоены нейкі талент, арганізоўвалі, ішлі, бо без гэтага ніколі нічога не будзе. І я вось да гэтага, як у працяг, калі браць тых же самых наших узгаданых, ну вот я, да прыкладу, не один раз быў на сустрэчах Сашы Чарнуха. Ну, звычайна, там ці Владимира Некляева, там ці іншых, гэта нейкія вот чытаюць са свайго там апошняга твору нейкія там урыўкі, адказваюць на пытанні, разважаюць, можа быць, пра літаратуру, ну, зараз, можа, троху і пра палітыку, дзе ж тут ужо абысціся. Ну, вось такі стандартны варыянт такой творчай сустрэчы. Вы змянілі фармат. Гэта было адмыслова, што паглядзелі, я не хочу быць так, як яны, ці вот, як яно спрацавала? Слухайце, я таксама, як вось Алесь адкапаў слова імпрэсарыё, я адкапаў фармат камбінаванага монаспектакля, з якім у сярэдзіне 19 стагоддзя ездзілі там і Эдгар Алан По, і Дікенс, і мелі шалёны поспех, то бок яны штосьці цэльна распавядалі, украплялі туды ўрыўкі сваіх твораў, людзі туды прыходзілі, там была канверсацыя нейкая паміж імі ці не, я ўжо не ведаю, гэтага гісторыя, ну, прынамсі, тыя крыніцы, якія я чытаў, не захавалі, але я падумаў, што вось жа бляха, гэта ж, ну, лепей і цікавей, калі ты, я бы з задавальненнем пайшоў на не просто акустычны канцэрт Лявона Артуровича Вольскага, дзе ён выконвае лепшыя песні, адказвае на пытанні, ведаеце, на паперках напісаныя, як калісьці перададзеныя з залі, а дзе ён абгарнуў бы гэта ўсё у цэльную гісторыю, як і я, распавёў бы крыху пра сваё дзяцінства, юнацтва, як да яго прыйшла вось літаратура, паэзія, песня, апроч мастацтва, як ён, якія маральна-этычныя выбары ён для сябе рабіў, як усё складалася з яго суб'ектыўнага пункту гледжання, і каб гэта, дапусцім, мела нейкую кропку. Я бы сыходзіў з адчуваннем, што я паглядзеў цэльны нейкі прадукт, а не проста паслухаў кнігу аўтарскім выкананні там, дзе закладка ляжала, альбо некалькі. Вось жа, і падумаў, зрабіў. Ну,
па водгуках былі вельмі негатыўныя водгукі, што гэтага неяк там мала, ці гэта неяк там не вельмі там можа быць дынамічна, не вельмі смела, але вось жа зрабіў так, як зрабіў, і збольшага водгукі былі сімпатычныя про тое, што спадабалася людзям. Ну, дарэчы, я свой згодны, што можа быць пошук новых фарматаў і такі ці не такі, а не просто стандартны канцэртны выступ там ці там прэзентацыя ці творчая сустрэча, но сапраўды цікава, тому что мы калі разам с Лявоном Артуровичем на той же самый Кіпр, куды вы збіраецеся паехалі, яны спачатку так насцярожана ставіліся. А як это будзе выглядаць адначасова под адным дахам прэзентацыя кнігі і канцэрт выступу вот. Ну а по выніку как бы усе нібыта засталіся задаволеныя. Але Алесь, да цябе пытанне, але просьба не расцікацца мыслью по дрэву асабліва. Скажи, як чалавек творчы, як імпрэсарыо і арт-прадюсер, я ж ведаю, что ты любіш у творчы працэс таксама сваё слово сказаць, параду там нейкую, бачанне і гэтак далей. У дачыненні да Віталя і яго вось гэта моноспектакля, умоўна кажучы, не спрабаваў таксама улезці са сваімі парадамі, праўкамі і канцэптуальнымі падыходамі? Ну, конечно, что спрабаваў. І шо? Гэта нормально, калі ёсць камандная праца, гэта нормально казаць зваротную сувязь і дзесьці суб'ектыўную, калі ты кажаш сапраўды, ну, бо часто какие-то моманты ёсць густаўшчыны, да, так званые, то бок. Таму есть какие-то, скажем так, чалавеча суб'ектыўныя фидбэки ад мяне, ёсць такие, скажем, продюсерско-режиссерские, и есть какой-то сполучальный такой фидбэк, там вот нават мы там позаўчора з Віталем размаўлялі, у меня есть какие-то такие в каждом городе фокус-группы людей, и я сполучаю от них какой-то фидбэк, и это не значит, что мы увогуле нешта будем рабіць, да? Там я мастак, я творца, я так бачу, і ён, у сэнсе ён мае на гэта права агулам, але ну, глупо было б не чуць увогуле, что там кажуць, таму мы з гэтым працуем, і но так, как бы ласково. Скажи мне, імпрэсарыо, вот да прыкладу я без праблем знайшоў і дадаў якасці такога наўпроставага лінку у нашу апісанне анонса, скажем, спасылку на твой YouTube проект «Беларускі вайб». Але я шукаў спасылку, каб дадаць афішу вашага тура і не знайшоў яе. Что гэта за провал такой імпрэсарскай работы? Кепская работа прысорчы. Насамрэч, вельмі у вас ёсць у апісанні спасылка на мой Instagram, собачка Рыжкоў, RYZHKOU, і там у шапцы профіля ёсць спасылачка, там tutaka.org/RYZKOU, Рыжкоў, і там ёсць спасылка не проста на гарады і магчымасць купіць квіткі у гэтых гарадах на маё мерапрыемства, але і спасылачка на кнігу, трэцяе перавыданне майго зборніка. І гэты чалавек кажа, што ў мяне нема скілоў там нейкай менеджерскай вот этой вот дадаць спасылку профіль. Можна я караценька пракаментую? Не, гэта мой спіч быў не да таго, каб там цябе падкалоць, а каб ты агучыў бліжэйшыя куды ісці. Я зараз агучу, але, Зміцер, я хочу сказаць, што я табе даслаў прэс-рэліз наш, и там вот таким жирным, тлустым радком написано: кликнув сюды, вы можете поглядеть городы. Карасей, просто ты пройшов мимо гэтага. Але добра, дзякуй за пытанне. Я хочу людям сказать, якія у нас даты і гарады, але перад гэтым я хочу насамрэч усіх запросить. У асноўным мне цікава, дарэчы, а вы аналізуеце, адкуль людзі глядзяць вось твои эфиры? Ну, я так разумею, что ёсць у нас адказныя за гэта, которые глядзяць. Я па шчырасці асабліва не скажу, ведаю толькі, што вялікая колькасць з Беларусі, а вот тут ужо па еўрапейскіх раскладках, ну, не скажу.
Окей. Я просто до того, что регион вот Беласточчыны и Варшавы мы дуже запрашаем уже на гэтых выходных у пятницу и у суботу пройдзе юбилейный 30-й легендарный фестываль «Бардуская восень» на Подляшши. И он будет в Бельску-Подляскім. И там, ну, невероятное скопление творчих абсолютно... Концентрация, правильное слово вызову. Прzepraszam. Концентрация творчих прекрасных белорусов и белорусок. И Виталь там так само будет выступать. И всю информацию можно знайти у соцсетках фундации Тутака, коли что. И Виталь будет выступать там, але з адмысловым таким уже з адмысловой імпрэзай менавіта на бардаўскую восень. Гэта не тое самае, з чым мы ездзім по розных гарадах Европы. А вот менавіта з гэтым моноспектаклем а-ля там паэтычны стендап-прэзентацыя у нас у нядзелю 26-го выступ у Беластоку. Пасля гэтага 31 кастрычніка у Лімасоле. Пасля гэтага будзе перапынак, потым будзе 19 лістапада Варшава, а потым канец лістапада і пачатак снежня там вельмі так шчыльненька, але такія гарады, як Гданьск, Познань, Уроцлаў, Берлін, Прага, Кракаў. Магчыма, штосьці яшчэ дадасца, але пакуль спіс такой. Ну, я думаю, што дадасца, яно ж так і працуе па прынцыпе такога як это, снежняга камяка, які адзін на адно захоплівае, накручвае, ідуць водгукі і з людзі з іншых гарадоў, суполак, беларусаў кажуць: о, а мы таксама хочам, каб да нас прыехалі. Віталь, ўсё ж такі, вось сваёй гэтай праграмай, сваім гэтым спектаклем, сваім вот гэтым выхадам на сцэну под назвай «Прэзентацыя». Такое банальное пытанне, але тым не менш, што вы хочаце сказаць беларусам, якую думку данесці, якой можа быць, я не ведаю, настрой, пасыл? Асноўны настрой і пасыл, які я перадаю падчас гэтага спектаклю, калі каротка сфармуляваць, ён пра самарэфлексію, пра тое, што рана ці позна, і ніколі не позна, і лепей рана, чым позна, варта, ведаеце, зладзіць такі самафреймінг, зірнуць на сябе як бы з трэціх вачэй, не абавязкова з вачэй псіхатэрапеўта, магчыма, проста паглядзець на сваю дзейнасць і ацаніць яе, куды яна сваёй эмоцыяй, душой увесь час вяла, пра што яна была насамрэч, таму што, забываючыся рабіць гэта, мы крышачку блытаемся, губляем сябе, мы губляем фокус і перастаем фокусавацца на сапраўды патрэбных рэчах, на сапраўды важных каштоўнасцях, забываемся пра самых блізкіх, пра самых родных, і гэты час немінуча просто уцякае ад нас. Умоўна кажучы, што, каб, ведаеце, ведаўшы тое, што ведаеш ужо пазней, старэйшым, у бабулі запытваў бы ўжо не на чым яна будзе дранікі гатаваць табе, а запытваў бы куды больш важныя рэчы, як ёй жылося, каб запытаў бы ўсё тое у тым узросце 9-гадовым ці 10-гадовым, калі яна, допустим, моя бабуля сыходзіла, тое, што хацеў бы запытаць цяпер. Ну да. Так, я задам одно пытанне. Алесь, калі ласка, не ўстрывай у нашу размову, тому что я ведаю, Алесь мне як сапраўдны імпрэсарыо, які разумее, што пытанне. Не, ён накінуў мне одну тэму, что трэба абавязкова ледзь не весь эфир прысвяціць гэтай тэме. Ну я его разумею, яму ж трэба раскрутка, а скандал это ж лепшая раскрутка для тура. Але для цябе, Виталь, вот, а ты скандальны чалавек увогуле. Я чытаў твоє інтэрв'ю, там оказывается у тебя быў скандал с Найдзёнавым некалі. Зараз вось напярэдадні гэтага туру у цябе там, я, дарэчы, чытаў яшчэ до таго, як мне Алесь скінуў гэта, там, ну, такі нібыта скандал, не скандал, но нейкае там такое непаразуменне з Алесем Плоткам, вот. Что это такое? Это вы специально под тур так вот? Нічога, под тур это з Мікітам і з вось гэтым чалавекам, лепей яго не называць. Так, пачынаецца.
Ну ён не падабаецца яму. Слухайте, само сабой все гэта адбываецца, былі ранейшыя нейкія скандалы, хочаш не хочаш, але у штосьці дзесьці, дзе твоя пазіцыя, твоё разуменне праўды адхіляецца ад таго, што адбываецца ў рэчаіснасці, сам па сабе ўтвараецца скандал у любой сферы. І пісьменнікі ў гэтым сэнсе далёка не самыя коцікі ў параўнанні там з палітыкамі альбо хто там з грамадскімі дзеячамі, актывістамі, у якіх у нас вось гэтыя цёркі адбываюцца тут і цяпер, і напэўна на вашых эфірах таксама гэтыя палемікі, дыскусіі адбываюцца. Вось жа, як я вышэй сказаў, беларуская літаратура гэта сфера, дзе цябе ніхто не чакае. Па-мойму, гэта Вінцэсь Мудроў калісьці даўно ў сваіх карацельках напісаў у нашай ніве, я прынамсі адтуль памятаю гэту фразу. І так яно ўсё і адбываецца. То, каментуючы гэтыя скандалы і адносна сябе, ці я скандальны чалавек, я, напэўна, гэтых скандалаў не шукаю. А ці скандальны я чалавек, я лічу, што хутчэй не, але часам я не магу заціхамірыць сваё прыроднае пачуццё несправядлівасці свету і часам не магу лёгка паступіцца прынцыпамі. Я ўсё жыццё вучыўся казаць людзям «не», і пачувацца з гэтым комфортна. З адмовамі усе людзі працуюць цяжка, перажываюць іх складана, пачуўшы ад мяне «не», ці чакаючы, раздмухваючы свой узровень чаканняў ад мяне, што я павінны штосьці ім зрабіць, чымсьці дапамагчы, зрабіць так, як ім хочацца, а не так, як мне. Вось людзі, сутыкаючыся часам за маім «не», рэагуюць вельмі ваяўніча, і так адбываюцца скандалы і вось і вакол мяне, і я думаю, у любой іншай сферы мы не ўмеем чуць «не». Вось так. Ну, я думаю, што не трэба заглыбляцца ў гэтую тэму, таму што як бы гэта не хацелася імпрэсарыо, але я разумею, што з усімі намі здараюцца такія сітуацыі, калі мы там разыходзімся ў бачанні, у меркаванні, у падыходах, не так сказаў, не з той інтанацыяй, не ты сказаў усё добра, але зрабіў гэта без павагі і гэтак далей. Всё бывае, всё здараецца. Я хацеў бы задаць два пытанні не ад сябе, а акурат такі ад нашага гледача. Адно пытанне Віталю, і тут мы адыходзім ад яго літаратурнага амплуа да амплуа хіп-хоп рэпера. Пытанне, як там новы альбом Беларус Roots? Беларус карані. Ага. Калі рэліз? Віталій абяцаў вясной на выступе, што до конца года павінен быць. Так, на выступе. Вогуле, давай шырэй тады, не толькі пра гэта, а вогуле пра тваю музычную рэперскую творчасць. Ну, музычную это будзе з нацяжкай сказаць. Так, першае, я абяцаў не Беларусь, а, напэўна, свой асобны нейкі эпішка, можа быць, кароткі фармат. З ім справа рухаецца. Адзінае, што тэрміны не такія дакладныя ўжо. До конца года я дакладна не паспею. Справа ў фінансаванні. Падзараблю, паднакаплю, схожу, запишу, выпушчу хоць што-небудзь. У цэлым так бачу, што напэўна ўжо на сваё 40-годдзе я выпушчу нейкі свой гэты сольны матэрыял, вельмі лёгкі, без самакапальніцтва па магчымасці. Што тычыцца Беларусь, гэта наш праект з рэперам Зэманам. Мы падрыхтавалі цалкам тэкстава і канцэптуальна першы трек з новага альбома. Мы просто высветлілі, што ў нас, оказывается, штогод каля 40 000 унікальных слухачоў на ўсіх пляцоўках назбіраецца у адзінага нашага альбома. То мы пачалі варочаць старую нашу канцэпцыю другога альбома. Я не буду агалошваць пакуль назву і тэрміны. Вось жа канцэпцыя ёсць. Першы трек напісаны, але не запісаны. Ёсць разуменне, куды рухацца. Справа у, скажем так, першы момант лагістыка, бо мы жывем у Вільні і ў Варшаве.
Другі момант, напэўна, фінансаванне, і трэцяе такі ко-менеджмент. Нам трэба будзе зарганізаваць людзей, іншых творцаў, якіх мы хочам пабачыць побач з сабой на нашых куплетах, каб не толькі нам бу-бу-бу-букаць гэтымі ўсімі доўгія нашы кучу словаў, тысячи слоў. Мы хочам там пабачыць і новых маладых выканаўцаў з хіп-хопу, і хочам пабачыць і хор, і пэўных выканаўцаў з іншых гуртоў. І калі мы завабім яшчэ, як у нас атрымалася на мінулым альбоме завабіць нейкую легендарную зорку, на мінулым альбоме гэта быў Зміцер Вацюшкевіч, які чытаў рэп на засэмплаваны трэк «Я нарадзіўся тут», то і тут мы хочам правесці нейкую такую калабарацыю з важнай для нас вядомай зоркай. Ну я і спадзяюся, што будзе яшчэ і канцэрт, можа быць не толькі прэзентацыі моноспектаклі, але рэпера Рыжкова запытваюць перыядычна, калі вы ўжо там парэпетуеце зноў, бо ў мяне ёсць праблема, рэп-тэксты я запамінаю свае кіпскавата, пастаяннай практыкі выступу няма, і трэба рэпетаваць, а пра канцэрт беларуц то там, і нават у мяне вось пасля маіх гэтых выступаў у некаторых гарадах запытваюць, ну што, все гэта добра, вершы мы не ведалі, што ты пішаш, калі будзе прыедзеш як ангст, але это моя мінушка у хіп-хопе, альбо калі вы прыедзеце беларуц, то я вось адказваю ўсім, як толькі мы будзем гатовыя, мы будзем шукаць арганізатараў на месцах і магчымасці выступіць і знаёміцца і радавацца. І да Алеся пытанне ад таго ж самага нашага гледача. На канале штосьці новае будзе, бо апошняе відэа 9 месяцаў таму было. 9 месяцаў прайшло, ўжо трэба нараджаць нешта новае. Ну, слухайте, гэта таксама прыблізна пра тое, пра што казаў Віталь толькі што. То есть, на ўсё гэта патрэбны час і патрэбны грошы. Ну, то бок, там зразумела, што я рабіў зачастую дафіга працы сам, але не толькі сам. І просто каб зрабіць адно відэа, там умоўна адзняць, змантаваць, ну, то есть гэта просто офігенны ресурс патрэбны для гэтага, які можа быць не, ну, прынамсі у том фармаце, у якім я рабіў гэтыя відосы, да? То есть можна, конечно, сесть вот так каля кампа і застріміць, але ну гэта не мой фармат, таму і трэба кудысьці ехаць, таксама выдаткі і так далее. Таму скажу шчыра, што з аднаго боку я крыху падвыгарел з гэтым праектам, па-другое, ну, на яго няма фінансавання. Я не ўпэўнены, што калі я буду рабіць краудфандинг, хтосьці захоча там мне дапамагчы і скінуцца, да. Вось. І я зараз займаюсь, даже я скажу не 99, а 299% майго часу гэта офлайн розныя імпрэзы з Віталём. Я планую рабіць з іншымі творцамі беларускімі рознага кшталту, перадусім музычныя, класічныя музычныя імпрэзы, і гэта падрыхтоўка, арганізацыя, рэалізацыя, прамоцыя займае, ну, просто ўвесь мой час, і просто гэта тое, за кошт чаго я жыву. Вот і все. Дзякуй вялікі. На жаль, трэба завяршаць нашу размову. Я яшчэ раз нагадаю, што праз Instagram Віталя Рыжкова альбо праз яшчэ раз мы пакінем спасылку в описании. Пакінем спасылачку в описании, дзе можна будзе зайсці, паглядзець і канкрэтна па датах, па гарадах, па месцах, па часе, калі можна атрымаць такую шчаслівую магчымасць і патрапіць на выступ Віталя. Такім чынам, паэт, перакладчык, рэпер Віталь Рыжкоў быў у нас паміж сваімі тураўскімі паездкамі, і імпрэсарыо, блогер Алесь Чахоўскі. Дзякуй вялікі ўсім, да сустрэчы, жыве Беларусь. Прыходзьце. Дзякуй, пока-пока, жыве вечна.